Мінулае. Яно ніколі не праходзіць бясследна. Асабліва, калі гэтая мінулая вайна. Сёння сямейная памяць захоўвае самыя разнастайныя франтавыя рэліквіі. Але кожная – гэта дакрананне да гісторыі вайны, якая жыве ў людской памяці. Ржэвы – старадаўні горад з цяжкім лёсам. Чорна-белае фота. Тут, каля царквы, да вайны стаяў дом, у якім шчасліва жыла адна сям'я. А ўжо ў 1945-м Зою Єрусаліму сустрэлі толькі гэтыя руіны, сярод якіх яна і знайшла адзіную рэч з даваеннага жыцця, якая стала рэліквіяй сям'і. Я лічу, што гэта мірная рэліквія, але, на жаль, сям'ю Єрусалімовых не абышла бокам вялікая айчынная. У нашай сям'і дзень перамогі заўсёды быў днём сумным. Днём, калі моя бабуля Зоя Павловна заўсёды плакала. У час вайны Зоя Павловна была пісарам чырвонаармейцам. На фронце апынулася выпадкова, бо да вайны працавала на ваенным аэрадроме і аўтаматычна трапіла пад прызыў. Ёй было ўсяго 20 гадоў. Я спецыяльна не кажу, што яна ваявала. Калі я ў дзяцінстве яе пытала, колькі ж яна забіла немцаў, бабуля заўсёды адказвала, што ніводнага. Але яна шмат чаго перажыла. Яна галадала, мёрзла. Разам з іншымі штабнымі дзяўчынамі некалькі разоў было выкрыжэнне. Дарэчы, больш усяго яна баялася страціць руку і нагу, бо вяртацца ёй было не да каго и некуда. Страшно было не умереть, а остаться калекой. Потом никуда, никому не нужным. Бабуля пашанцавала. У 45-м с одной гімнасцёркай рэч мяшку і асколкам целя перамогу яна сустрэла на Дунаі. Пасля вайны на развалінах разбамбленай хаты ў родным Ржеве яна знайшла маленькі чайны кубачак. Кубачак з яе дзяцінства. Памяць аб маладосці, аб сям'і. Зараз гэта наша сямейная рэліквія. Ад часу гэта далікатны кубачак трошкі пазмяняў, але ён тым і каштоўны, што гэта жывы сведка смерці, болю і людскіх пакут ваеннага ліхалецця. Любоў да радзімы пачынаецца ў сям'і, з ведання гісторыі свайго роду. Важна захаваць тое малое, блізкае кожнай сям'і. Тады і наша радзіма захавае сваю непаўторнасць і самабытнасць.